Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Працягнем абмеркаванне. Мы сёння з выдатнымі маімі гасцямі, амбасадаркамі. Як это не пафосна гучыць, але сапраўды так яно і ёсць. З намі на сувязі дэлегатка координацыйнай рады ад фракцыі Еўрапейскі выбор, прадстаўніца народнай амбасады Беларусі у Словении Александра Мамаева. Добрый день, спадарыня Александра. Вітанне. І кіраўніца народнага консульства Беларусі у Шотландыі Ірына Маклейн. Добрый день, спадарыня Ірына. Вітаю, Зміцер. Давайте трошку мы з вами вернемся у часе і да канферэнцыі Новая Беларусь, дзе вы абедзве, і спадарыня Ірына і спадарыня Александра былі прысутнымі, былі гасцямі гэтай і удзельнікамі гэтай канферэнцыі. Вось пункту гледжання що ж таки вас як амбасадарак. Чым цікавая для вас была гэтая канферэнцыя, чым адметная, як можа быць яна там, ну я не ведаю, арыенціры, установкі там ці яшчэ што-небудзь для вашай далейшай працы ў якасці амбасадарак прынесла. То есть вот ваше ўражанне. Давайте пачнем з вас, спадарыня Александра. Дякую вялікі. Ну, па-першае, мы не называем сябе амбасадаркамі, мы называем сябе прадстаўнікамі і прадстаўніцамі народных амбасадаў, але дзякуй за такое прадстаўленне таксама. Ну, для мяне гэта было вельмі карысна, таму што такая канферэнцыя гэта па сутнасці такі пачатак новага палітычнага года. Тое, што мы там чуем, гэта асноўныя мэты, асноўныя наратывы ўсіх дэмакратычных сілаў, і гэта тое, што мы павінны трансляваць далей у нашых краінах, даносіць да кіраўніцтва нашых краінаў. Гэта таксама новыя ідэі, новыя нейкія наратывы, якія гучаць. Гэта таксама магчымасць распавесці аб тым, чым мы займаемся і чым мы можам быць палезнымі. Ну і таксама, канешне ж, гэта пабачыць беларусаў, неяк натхніцца энергіяй, пабачыцца з іншымі прадстаўніцамі народных амбасадаў, правесці такія свае, там, не ведаю, стратэгічныя міні-сесіі, абмеркаваць, як мы будзем разам далей працаваць, ну і да, паабдумацца з усімі, натхніцца, гэта таксама вельмі карысна, вельмі важна. Спадарыня Ірына, а вы як ацэніце гэтую канферэнцыю і яе карысць і значнасць для вас асабіста? Ну, вы ж ведаеце, пан Зміцер, што я магу сабе дазволіць, таму што я і у сваёй працы займаюся сацыяльнымі пытаннямі, таму рэфлексія гэта маё ўсё. Як казала Александра, гэта была такая магчымасць убачыць, што мы рухаемся, не ведаю, ці мы рухаемся ў карысным сэнсу дзеля ўсіх, але мы рухаемся і мы вучымся дэмакратыі. Але гэта такі балючы шлях, і гэтаму трэба вучыцца, і гэтаму не зробім за 1 год ці за 2 гады. Насамрэч, што мне натхняла найбольш у гэтай канферэнцыі, гэта тое, што людзі хацяць вучыцца і хацяць і хочуць аб'ядноўвацца ў арганізацыі, у кааліцыі, гэта цудоўна. Але што мне было так трошечку смутна адчувала я пасля гэтай канферэнцыі, гэта сэнс таго, што было зашмат спробаў будавання асобных брэндаў, а не прасоўвання нашай такой грамаднай павесткі. Гэта трошку мне здаецца, не час зараз будаваць свае брэнды. Час зараз аб'ядноўвацца і шукаць шляхі, як вярнуцца Беларусь і самае галоўнае вызволіць усіх палітвязняў. Але ўсё ж таки, я так разумею, на канферэнцыі пытанні народных амбасадаў, іх дзейнасці, іх праблемаў, іх, ну то есть вот все, што звязана з іх працай, яно абмяркоўвалася. Што тут, как бы, вот што б вы хацелі тут адзначыць у гэтым ключы? Як было абмеркаванне, на што звярталі асноўную увагу? І хто звяртаў? Спадарыня Ірына, давайте вы. Насамрэч, была такая добрая рэпрэзентацыя нашай арганізацыі ва ўсей канферэнцыі, бо мы і прысутнічалі ў панелях,
выбачаюся, і таксама мадэравалі панелі, таму мне здаецца, больш людзей даведалася аб тым, чым мы займаемся. Саша можа удакладніць тое, аб чым яна казала на сваёй панелі. Я мадэравала панель па сацыяльнай палітыцы, і спадар Зміцер Вассерман з Швецыі распавядаў аб тым, што мы робім па іншых краінах і таксама па Швецыі. Мне здаецца, што таму, што мы прысутнічаем, на жаль, не ва ўсіх краінах, дзе ёсць беларусы. Некаторыя беларусы пра нас не ведаюць, але калі яны даведваюцца, яны ўжо да нас бягуць і шукаюць дапамогі. І таксама пасля кожнай канферэнцыі мы прывозім новых калегаў. Мы пасля кожнага івента у нас далучаюцца новыя краіны, і насамрэч гэта такая самаінстытутуалізацыя, якую мы робім у народных амбасадах, бо намі ніхто не кіруе. І таму гэта наша моц, гэта наша сіла ў тым, што мы самаарганізуемся. І прадстаўнікамі являемся беларусаў у сваіх краінах, і таму мы ведаем, што атрымліваецца ў нашых краінах. Ад беларусаў, ад іх запытаў і ад тых праблемаў мы адштурхоўваемся ад тых праблемаў, якія існуюць у беларусах па краінах. Саша, калі ты хочаш дадаць пра сваю панель. Да, калі ласка, Александр, у любым выпадку я і планаваў перадаць слово, каб все ж таки дадала, бо я так гляжу, у вас ацэнкі, погляды троху розніцца. Ну, і гэта ж нармальна. Это добра. Кожны прыязджае са сваімі нейкімі мэтамі, і глядзіць, ён іх дасягнуў. Ну да, я удзельнічала ў другой панельнай дыскусіі больш Еўропы ў Беларусі ў 25-м годзе, і, конечно ж, для мяне самая такая балючая і важная тэма — гэта пытанне мабільнасці беларусаў, пытанне легалізацыі беларусаў у еўрапейскім звязе. То есть гэта пытанне не жалезнай заслоне, гэта пытанне візу і магчымасці беларусаў наведваць еўрапейскі звяз. Ну і таксама, каб тыя беларусы, якія ўжо знаходзяцца, гэта па розных дадзеных там каля 250 000, пасля 2020 года толькі тых, хто застаўся ў еўразвязе. Вельмі шмат такіх актуальных і балючых пытанняў. Галоўнае гэта, канешне ж, пытанне дакументаў, пашпарта і гэтак далей. І моя галоўная задача гэта было паказаць, што гэтыя праблемы можна вырашаць, што няма такога, што ўсе краіны там, ну, кіраўніцтву там, не ведаю, еўразвяза ці еўрапейскіх краінаў усё роўна на беларусаў. Не, яны спрабуюць дапамагаць, і мы ў народных амбасадах адмыслова збіралі такія кейсы, як вырашаецца пытанне з пашпартамі замежніка, з прызнаннем пратэрмінаваных пашпартоў, з даведкамі, апастылямі ў розных краінах. Мы збіралі ўсе гэтыя дадзеныя, і я рыхтавала таксама дакументы і камунікацыю і там для еўрапейскай камісіі, там для іншых нашых партнёраў, каб паказаць і каб яны дзяліліся гэтымі дадзенымі. І гэта такі быў пасыл вонку для тых жа амбасадараў еўрапейскіх краінаў, якія прысутнічалі ў залу, а для беларусаў галоўная была мэта паказаць, што праблемы беларусаў павінны вырашаць беларусы. То есть не будзе такога, што краіна сама па сабе пачне цікавіцца: ой, а ў нас там яшчэ беларусы да нас прыехалі, а можа ім трэба нечым дапамагчы. Не, трэба збіраць кейсы, трэба вывучаць заканадаўства, трэба вось гэтай усёй інфармацыі падрыхтаванымі прыходзіць да мясцовых палітыкаў. Калі няма нейкага водгуку, прыходзіць да медыя. Калі трэба дапамога, не ведаю, офіса Святланы Ціханаўскага ці каардынацыйнай рады ці аб'яднанага пераходнага кабінету, калі трэба гэта на вышэйшым палітычным узроўні прасунуць, яны тут гатовыя, але асноўную працу тут павінны рабіць мы. Гэта не адзначае, што астатнія структуры нічога не робяць. Робяць шмат, але яны робяць на сваім узроўні, але без нас нават, не ведаю, офіс Святланы Ціханаўскай не даведаецца, якія менавіта праблемы ў Славеніі ёсць там з легалізацыяй, там з пашпартамі, з кім іх трэба вырашаць, што дакладна патрэбна там сказаць Святлана Ціханаўская, ці з кім там спадар Астапенкавы зараз як кіраўнік прадстаўніцтва па міжнародных справах павінен сустрэцца, каб менавіта нашае пытанне вырашыць. І ніхто, акрамя нас, з веданнем сітуацыі, з веданнем законаў, з веданнем моваў гэта зрабіць не зможа. І таму вось такі заклік быў менавіта да таго, каб арганізацыі, каб актывісты актыўна удзельнічалі і падключаліся самі да гэтай працы. Да? Ну і народныя амбасады тут могуць літаральна дзеліцца ўжо досведам, рабіць нейкія агульныя кампаніі. І гэта таксама было такой адной з тэмаў на сайд-івенце, які мы праводзілі 5 жніўня.
сняданак з народнымі амбасадамі. Гэта такая была, мы паспрабавалі гэта зрабіць нефармальна, з дамашнімі там млінцамі і аладкамі, з кавай, каб можна было проста абмеркаваць, і што такое народныя амбасады, і распавесці пра нейкія поспехі свае, і пра тое, што мы робім, і недзе папрасіць дапамогі. Ну, то есть такі нефармальны. І таксама было вельмі цікавае, адзін з такой частак праграмы, гэта быў наш адказ прапагандзе. Таму што мы паглядзелі, што пра нас кажа, напрыклад, спадар Тур, і паспрабавалі яму адказаць, што такое насамрэч народныя амбасады і як яны працуюць. Таму вельмі шкада, спадзяюся, Зміцер, што у вас не атрымалася прысутнічаць. Вельмі спадзяюся наступным разам вас бачыць на такіх мерапрыемствах. Таксама вельмі спадзяюся. А можа увогуле вы скажаце мне там прыедзь да нас у Славенію і праінспектуй на месцы, як працуе народная амбасада. Але я вось да спадарыні Ірыны хацеў бы звярнуцца. Мы збольшага тут вот как бы ведаем, якія узнікаюць час ад часу праблемныя пытанні у беларусаў у еўрапейскіх краінах. Там пачынаючы ад легалізацыі, ну, в прынцыпе, з пэўнымі пытаннямі, праблемамі, з рознымі нюансамі, але па ўсіх краінах Еўрасаюза, так і тут бліжэй там Літва, там Эстонія, дзесьці там Польша, пытанні пра тое, а што там будзе з машынамі, з номерамі, там яшчэ з чым-небудзь. Шатландыя. Вот, а там якія, нават у Швецыі мы ведаем, якія ёсць праблемы. А якія праблемы у беларусаў Шатландыі ўзнікаюць? Ну, глядзіце, спадар Зміцер, мы уже гэта абмяркоўвалі не раз і не два, што нас у Шатландыі мала насамрэч, і галоўная частка беларусаў жыве ў Англіі, і таму з такога міжнароднага пункту гледжання мы таксама не можам вырашаць усе пытанні легалізацыі і міжнародных адносін у Шатландыі, таму што, на жаль, яшчэ гэтым кіруе Вестмінстер, гэтым кіруе Лондон. Але што датычыцца такіх пытанняў легалізацыі і пашпартоў, насамрэч, мне здаецца, што па 2020 годзе у нас павялічыўся поспех, і мы глядзелі на статыстыку, адсоткава колькасць павалення такіх пазітыўных кейсаў іміграцыйных павялічыўся для беларусаў, але трэба зразумець, што Брытанія гэта не тая краіна, куды беларусам лёгка прыехаць. Гэта насамрэч існавала цэлы час, і гэта існуе, і зараз мне здаецца, што новы ўрад гэта адносіны будуць паляпшацца, таму што гэта не юніяніст, гэта не торы, гэта не кансерватары і лейбарысты, трошку іншы ўплыў прынясуць у эміграцыю у нас, мы спадзяемся. Але ж праблемы беларусаў насамрэч у Брытаніі і нават у Шатландыі гэта нават больш. Гэта самаідэнтычнасць, гэта самая галоўная праблема беларусаў. Таму што калі ў Лондоне яшчэ нехта ведае, хто там дзе там Украіна, Беларусь ці Расія, то ў Шатландыі насамрэч аб Беларусі, на жаль, пачалі даведавацца толькі з негатыўнай стараны, калі пачалася вайна ва ўкраіне. І гэта тое, з чым мы змагаемся, таму што першыя 2 гады па 2020 годзе мы ніяк трымалі павестку і шукалі падтрымку. Потым, пасля паўнамаштабнай аперацыі ва ўкраіне мы страцілі павестку, яна ўся пераключылася на Украіну, і зараз мы шукаем новыя ідэі, каб знайсці, і мы аб гэтым з вами уже таксама размаўлялі, дзе наша нацыянальная ідэнтычнасць і як нам яе прасоўваць тут у Шатландыі. Бо я зараз, напрыклад, спаткалася з дзяўчатамі з Даніі, з прадстаўніцамі таксама нашай народнай амбасады на канферэнцыі. І яны робяць цудоўныя рэчы ў Даніі. І людзі прыходзяць на іх івенты, гэта не беларусы. Гэта людзі, датчане, якім цікава Беларусь. Гэта тое, з чым мы сутыкаемся зараз, што мы хочам, каб нас, беларусаў, ведалі, што мы не рускія, не украінцы, але мы самастойная нацыя,
і у нас ёсць свая мы маем сваю суб'ектнасць нават у такой маленькай краіне як Шотландыя. І мне здаецца, з прадстаўнікамі дыяспары, калі мы спаткаемся, мы аб гэтым размаўляем, і насамрэч беларускі сцяг на ўсю Брытанію ёсць толькі ва Эдинбурге. Ён вісіць на такім мастацкім цэнтру, і мы цудоўна з ім працуем. Там зараз у нас праходзіць 2 выставы з малюнкамі палітвязняў і одна такая яшчэ інсталяцыя з імёнамі палітвязняў. Гэта ўжо другі год атрымліваецца. Але гэта вельмі цяжка пераканаць гэтую ніякі, я не ведаю нават слова і па-расейску, і па-беларуску, ignorance. Гэта тое, што аб нас не ведаюць. Аб нас не ведаюць і не ведаюць, хто мы, чым мы адлічваемся ад іншых славянаў. Мне здаецца, мы з гэтым сутыкаемся кожны дзень, што дзе тая Беларусь, што яны там робяць, якія там у них праблемы. Вы ж рускія, ці украінцы, ці хто вы там, ці палякі. І гэта галоўная праблема для нас. Все ж таки праблемы ёсць у беларусаў, дзе б это не было. Гэта рэчаіснасць, і амбасады, прадстаўніцтвы, скажем так, яны ўсё ж таки гэта не інстытуцыі дзяржаўныя, гэта прадстаўніцтвы грамадства тых беларусаў, якія вымушана знаходзяцца в эміграцыі. І ў гэтай сітуацыі ці ёсць у вас магчымасці, інструменты, не ведаю як яшчэ што, каб вырашаць гэтыя праблемы, з якімі сутыкаюцца беларусы у ваших краінах? Спадарня Александра, давайте з вас пачнем. Па-першае, тое, што мы можам рабіць, робім заўсёды. Гэта інфармацыя. То есть мы валодаем інфармацыяй па краінах, мы можам яе даводзіць беларусам. То есть шмат хто звяртаецца, калі збіраецца прыехаць у краіну, там у Славенію, напрыклад, пытаюцца, як можна атрымаць міжнародныя аховы, ці якія ёсць там іншыя магчымасці для легалізацыі. Ёсць, насамрэч, яшчэ раз пракламую, выдатны сайт. Гэта тое, што запусцілі народныя амбасады праз тыдзень пасля указа Лукашэнкі 4 верасня, які забараняў пасольствам выдаваць пашпарты і дакументы. І мы цягам тыдня зрабілі сайт, дзе размешчана інфармацыя па зараз ужо 34 краіны, як атрымаць пашпарт замежніка, таму што нам падавалася, што гэта самы просты спосаб для таго, каб беларусы не засталіся без дакументаў. Атрымліваць тыя дакументы, трэвел-докі і пашпарты замежніка, якія ў краінах ужо ёсць. Зараз там таксама з'явілася інфармацыя пра 20 краін, як там атрымаць міжнародную ахову. Гэта інфармацыя і афіцыйная, то есть у якія інстанцыі звяртацца, як праходзіць працэдура. Але таксама ёсць інфармацыя, якую мы таксама збіралі па народных амбасадах, якая сітуацыя ў рэчаіснасці. Таму што па законе павінна разглядацца там 6 месяцаў, а насамрэч разглядаецца да 2 гадоў, і там міжнародную ахову нікому не даюць. Ці наадварот усё добра, то есть ёсць і такія, напрыклад, краіны. З'явілася таксама інфармацыя о тым, як можна ажаніцца за мяжой. Таму вось гэта такія інфармацыйныя кампаніі, калі мы распавядаем беларусаў, як яны могуць легалізавацца ў краінах. Другое, вельмі важнае, гэта адвакатаванне і лабіяванне. Калі ёсць нейкія праблемы, мы збіраем гэтыя кейсы і ідзем па сваіх кантактах, ужо напрацаваных за гэтыя 4 гады, мы ідзем ва ўрады. У нас няма афіцыйнага статусу. Мне заўсёды вельмі не ведаю, цешыць, калі кажуць, што вось вы сваім існаваннем парушаеце Венскую канвенцыю. Гэта такая, мабыць, вельмі добрая ацэнка нашай працы, таму не. Венскую канвенцыю могуць парушыць краіны, якія б нас афіцыйна прызналі, але мы не прызнаныя афіцыйна, на дыпламатычным узроўні, але мы прызнаныя фактычна. З намі, як з прадстаўнікамі дыяспары, з прадстаўнікамі дэмакратычнага руху сустракаюцца, прытым на досыць высокім узроўні. І нас слухаюць, і нашыя вось гэтыя праблемы таксама абмяркоўваюцца. Самыя дзейныя тут вось метады, і такія шляхі, што можна рабіць, гэта ладзіць агульныя сустрэчы
міністэрства замежных справаў, міністэрства ўнутраных справаў ці аддзела міграцыі, часам міністэрства юстыцыі. Таму што адзін і тот жа, напрыклад, там дакумент пашпарт замежніка, ён прапісаны ў розных законах па-рознаму і для розных катэгорый. Напрыклад, у Славеніі пашпарт замежніка могуць атрымаць усе замежнікі з нават часовым відам на жыхарства, калі яны не маюць права, не маюць магчымасці атрымаць дакумент сваёй дзяржавы. А ў законе аб міжнароднай ахове напісана, што гэты дакумент атрымліваюць сваякі тых, хто атрымаў міжнародную ахову, каб яны маглі даехаць да краіны. І калі мы звяртаемся ў адну інстанцыю, то могуць адмовіць, таму што яны кіруюцца адным законам, і у іх не прапісаны іншыя катэгорыі. І таму патрэбны вось такія, як народныя амбасады, якія прашасцяць усё заканадаўства, знойдуць усе магчымасці. І вось калі будзе такая сустрэча, то будуць знаходзіцца нейкія шляхі для вырашэння. Хто гэта, я выбачаюся, што просто по ходу, хто такую сустрэчу мусіць, можа, здольны зладзіць? Вот вы можете взять и организовать вот усе вот эти министерствы высокие и сказать: так, я тут прадстаўніца народнай амбасады, хочу, каб вы собраліся абмеркаваць з вами пытанні. Ці як это працуе? Ну, глядзіце, я паспрабую гэта зрабіць, таму што ў мяне ўжо ёсць добрыя кантакты з міністэрствам замежных справаў. У мяне ёсць ужо перапіска і афіцыйныя адказы ад міністэрства ўнутраных справаў, міграцыі і так далей. Калі ў мяне не атрымаецца, то, напрыклад, я магу звярнуцца да офіса Святланы Ціханаўскай, і калі будзе ці візіт, ці яны проста асобнай камунікацыі, могуць папрасіць са свайго палітычнага ўзроўня такую арганізацыю зладзіць і запрасіць туды прадстаўнікоў народнай амбасады. Гэта нармальны працоўны такі момант, які паказвае вось гэту каардынацыю дзеянняў розных палітычных суб'ектаў. Зразумела. Спадарня Ірына, що ж таки вот да вас тое ж самае пытанне. Я разумею там, што беларусаў Шатландыі не шмат і гэтак далей, але вось раптам, ну вот я не ведаю, я вырашу прыехаць у Шатландыю і там папрасіць прытулку ці яшчэ што-небудзь. У вас так же як у Александры афіцыйнага статусу прадстаўніка консульства Беларусі няма у Шатландыі, але магчымасці дапамагчы, паспрыяць ці яшчэ што-небудзь ёсць ці няма? Насамрэч, цудоўнае пытанне, таму што маі калегі з Лондану, што робяць, мы так робім разам з камандай ў Лондоне. Калі нехта да нас прыходзіць з такім запытам пацвердзіць, што ім, напрыклад, не ведаю, нельга ехаць да Беларусі, і мы гэтага чалавека асобна ведаем, мы пішам такія лісты афіцыйнага ўзроўню. Калі мы падтрымліваем гэта чалавека, калі яны шукаюць палітычнай утулак, ці калі яны падаюць на гэты статус refugee, гэта Міжнародная ахова, міжнародная ахова, дзякуй, Саша. Калі мы гэтага чалавека насамрэч ведаем і бачылі, ёсць доказ таго, што яны прысутнічалі на пратэстах, што яны дапамагалі ў працы, мы насамрэч гэта пішам такія лісты. Ну і тут трошку канфідэнцыйна, таму не магу, бо маленькая краіна Брытанія, не хачу людзей падстаўляць, але насамрэч такія запыты ў нас ёсць цэлы час, і нават такога інфармацыйнага сэнсу мы даем кансультацыі, бо я не ведаю, да мяне 2 тыдні таму звярнуўся беларус з В'етнаму і кажа: я магу прыехаць па візе таленту, бо я там айцішнік ці нешта такое, што мне патрэбна, я давала ему кансультацыю. Гэта ў рамках маёй працы ў народным консульстве Шатландыі. Таму так, мы гэта робім, і такія запыты к нам прылетаюць цэлы час па розных краінах, і мы падтрымліваем людзей як можам. І ў інфармацыйным сэнсу, па-першае, таму што тое, што людзі там прачытаюць, я не ведаю, на міністэрстве замежных справаў, гэта не ўсё, як Саша зараз сказала, гэта не адпавядае рэчаіснасці таго, што адбываецца ў краіне, так. Дарэчы, а вось такую сустрэчу, про якую Александра гаварыла, вот што можа быць спатрэбіцца, і нават яна пры патрэбе взялася арганізоўваць для абмеркавання і спробы вырашэння пытанняў там з прадстаўнікамі там міністэрства замежных спраў, міністэрства там унутраных, там юстыцыі. Вот у Шатландыі, там у Брытаніі можна такое зрабіць?
Таксама трошку ёсць тут сэнс канфідэнцыйнасці, але так, гэта праца робіцца. Не магу больш казаць так. Вельмі добрыя адносіны існуюць. Гэта не толькі народныя амбасады, але іншыя прадстаўнікі дыяспор сустракаюцца з міністэрствам замежных справаў, і тое, што мы лабіруем на ўзроўні ўрада, гэта таксама атрымліваецца, але гэта канфідэнцыйная праца, якая не цэлы час распаўсюджваецца. Так. Хацела б таксама дадаць, што Так, у некаторых краінах такія сустрэчы ўжо ладзіліся, яны не заўсёды публічныя, таму зараз вось мы не кажам аб гэтым наўпрост у якіх менавіта краінах, але гэта ўжо дзейсны працоўны інструмент, вось такія сустрэчы. Плюс мы ведаем, што і гэта публічная інфармацыя, што у Польшы існуе працоўная група, якая вось займаецца менавіта праблемамі легалізацыі. Яна ўжо так стала дзейнічаць больш за год, і ёсць ужо канкрэтныя вынікі такой працы. Вы сказали такую добрую фразу, что праблемы беларусаў павінны вырашаць самі беларусы. Наколькі все ж таки, ну как бы ёсць магчымасці, ёсць імпэт, ёсць узровень для того, каб вырашаць такія пытанні там, ну то есть вот не было такого там, вот трэба вырашыць пытанне. Гэта пытанне можна вырашыць там, ну умоўна, толькі праз які-небудзь МЗС мясцовы. І вот ты прыходзіш, што спрабаваць вырашыць пытанне, а тебе кажуць, а ты хто такі? Вот я вот беларус, я представляю дыаспору беларускую. Нічога не ведаем. Для нас ты там как бы, ну вот, як кажуць, без паперкі, без там якое бейджа, без чаго-нибудь яшчэ, ты ніхто. Вот што мы будзем з тобой гаварыць? Хто ты такі? Вот ёсць такое ці нема? Ну, слухайте, я думаю, что такого няма ў большасці дэмакратычных краінаў, таму што трэба разумець, што мы тут живем. Калі у нас ёсць від на жыхарства, то мы там і праца, то мы платім падаткі, і мы ўжо з'яўляемся не проста там нейкімі прыехаўшымі беларусамі, мы ўжо падаткаплатнікі. Мы таксама прадстаўнікі дыяспоры, арганізацыі, якія тут існуюць, афіцыйна зарэгістраваныя ў гэтых краінах. І улады просто так не могуць ад нас адмахвацца, што гэта не нашыя праблемы. Наконт узроўню вырашэння тут таксама ёсць розныя. Да? У нас, напрыклад, у Славеніі вельмі вялікая праблема з банкаўскімі рахункамі. Палітыка банкаў, што яны проста зачыняюць рахункі ўсім грамадзянам трэціх краінаў, то есть не краінаў там еўразвязу, напрыклад. І гэта праблема тычыцца не толькі беларусаў, да? Там, але і расейцаў, і там не ведаю нейкіх лівійцаў, і іракцаў, і бразільцаў і гэтак далей. І самая вялікая праблема, што ці банкаўскія рахункі не адкрываюць, а калі, напрыклад, закрываюць кампаніі, то потым яе немагчыма адкрыць, таму што ў іх існуе чорны спіс. Калі вы казалі пра імпэт, да, і жаданне вырашаць гэтыя праблемы, я просто сама сутыкнулася з гэтай праблемай. Большасць праблем, якія вырашаюць народныя амбасады, яны вырашаюць на сваёй такой вось уласнай скуры. Да? І вось з банкамі гэта відавочна такая ж сітуацыя. Мне закрывалі рахунак, я абайшла 13 банкаў, каб адкрыць для сваей добрай, афіцыйна зарэгістраванай прыбытковай кампаніі адкрыць рахунак у Славеніі. Пасля гэтага я вельмі раззлавалася. Я пачала збіраць гэтую інфармацыю, таму што адчувальна было, што калі мне казалі, што вы беларусы, вы у нас у чорным спісе, гэта не павінна так быць. У Еўропе, у дэмакратыях не павінна так быць. Я знайшла, што гэта парушэнне дэкларацыі аб недыскрымінацыі па нацыянальнаму прызнаку. Што дырэктывы ЕС, выбачаюся, што палажэнні гэтай дырэктывы імплементаваны ў нацыянальнае заканадаўства. Я знайшла гэта нацыянальнае заканадаўства. Я зрабіла аб гэтым дакумент. Я сабрала кейсы іншых беларусаў. Я знайшла, напрыклад, што на кампаніях гэта, на жаль, не распаўсюджваецца, але гэта для фізічных асобаў вельмі добрая штука, што можна ў любы банк, які можа вам адмовіць з-за сваіх нейкіх вось унутраных палітык, не адчыніць банкаўскі рахунак. Але ёсць асноўны банкаўскі рахунак, basic account. І вось яго банк абавязаны адкрыць амаль у любой краіне еўразвязу. Аб гэтым вельмі мала хто ведае, але я атрымала аб гэтым і адказ славенскага банку, да, славенскага цэнтральнага банку і еўрапейскага цэнтральнага банку. І зараз мы гэта на практыцы выкарыстоўваем. То есть я зрабіла такую камунікацыю на беларусаў, і вось зараз у нас быў выпадак, калі прыйшлі, ім адказалі,
я сказала, окей, ёсць адказ, дакументуйце гэта, пасылайце гэта як у адпаведнай інстанцыі як жалабы, як скаргу і папрасіце адкрыць асноўны банкаўскі рахунак. Адкрылі праз 2 дні. То есть гэта працуе на вось такім узроўні. То есть часам просто веданне законаў дапамагае вырашыць гэта без прыцягнення, напрыклад, МЗС. Але я канешне ж там зрабіла зварот да такога прадстаўніка амбудсмена, скажем так, по пытаннях недыскрымінацыі. Я атрымала адказ, што так, вось такія выпадкі, калі такая аргументацыя, што вы беларусы, там мы з вами не працуем, гэта падпадае пад дыскрымінацыю. Мы збіраем зараз такія кейсы і можам ініцыяваць ужо судовую справу супраць банкаў Славеніі па дыскрымінацыі. І відавочна, што таксама ўсю гэтую вось камунікацыю, усе гэтыя кейсы я даслала ў Міністэрства замежных спраў, які гэтым займаюцца, і таксама скаргу у Еўрапейскі цэнтральны банк і ў Славенскі банк. Таму усе пытанні яны вырашаюцца на розным узроўні. То есть першае мы спрабуем дапамагчы канкрэтным беларусам, каму вось тэрмінова трэба, але другое мы спрабуем гэта ўсё змяніць на дзяржаўным узроўні, проста нават не законы, а такую практыку правапамяняльную. Спадарня Ірына, ўсё ж таки Славенія, вот астатнія там краіны, асабліва тут усходняй Еўропы, маладыя дэмакраты, невопытныя, не ведаюць вот як вот сябе паводзіць з гэтымі нахабнымі прадстаўнікамі амбасадаў. А Брытанія, Шотландыя, ўжо ж такая чопарная, забранзавеўшая дэмакратыя. Яны што ўжо ведаюць, як сябе паводзіць, іх так просто сходу не возьмеш, ці як яно працуе. Увогуле дыскрымінацыя беларусаў там вот у ваших на вашай выспе, яна як адчуваецца, не адчуваецца? А вось гэта пытанне не толькі наконт Шотландыі, але калі вы кажаце такая уже старая дэмакратыя, насамрэч шотландскі парламент самы малады парламент у нашай часткі свету, таму што ён існуе толькі з 1998 года. Таму ён вельмі малады і вельмі такі інавацыйны. Што датычыцца дыскрымінацыі, насамрэч дыскрымінацыя, мы сутыкнуліся з такой вялікай дыскрымінацыяй. Гэта вялікае палітычнае пытанне, якое мы насамрэч не можам яшчэ і сёння вырашыць. Гэта калі пачалася вайна ва ўкраіне, гэта становенне да беларусаў, якія ехалі вымушаны былі бегчы з Украіны. І на жаль, пазіцыя Брытаніі засталася такая цэментная, яны нічога не памянялі. Тое, што Беларусь гэта краіна-агрэсар, і таму беларусы, якія вымушаны былі з'ехаць з Украіны у іншыя краіны света, яны ніякіх праваў не набылі. І мы неяк спрабавалі змагацца, але гэта такая вялікая сістэмная памылка, з якой насамрэч я не ведаю, хто з ёй зможа змагацца, бо адносіны і такое становішча да Беларусі як да краіны-агрэсара, гэта тое, што мы лакальна спрабуем змяніць. І гэта такія маленькія крокі, якія мы робім, калі мы параўноўваем тое, што робяць беларусы, і мы медыйна гэта прасоўваем, тое, што робяць беларусы ва ўкраіне, тое, што робяць беларусы па іншых краінах света, і не толькі наконт вайны, але таксама наша сітуацыя з палітвязнямі, з парушэннем прав і свабодаў людзей. Але гэта вельмі такі, бюрократычны шлях, і на жаль, Брытанія, як вы добра адзначылі, гэта такая старая бюракратыя, якая не вельмі любіць змяняць свае ўстоі. Але ж, як я казала, адсотак людзей, якія атрымліваюць зараз падтрымку міжнароднай аховы ў Брытаніі, ён павысіўся з 20-го года. Это вельмі добра чуць і добра ведаць. Што датычыцца дыскрымінацыі беларусаў у Шотландыі, мне здаецца, што яна не існуе, таму што я гэта ўсё цэлы час падкрэсліваю, што Шотландыя гэта іншая краіна, гэта не Англія, гэта не Ірландыя, бо шотландцы самі па сабе, яны вельмі талерантная нацыя.
і яны талеруюць замежнікаў і якія прыязджаюць да іх краінаў, і яны ну насамрэч іншае у мяне адчуванне, калі я прыязджаю у Англію, я цэлы час кажу еду за мяжу, нават калі я еду на адзін дзень па працы, кажу еду за мяжу да Англіі, бо у Англіі ну працэсы іміграцыйныя такія вялікія, не толькі не такія як у Шатландіі, бо ў Шатландыі нас мала, не толькі беларусаў, але іншых нацыяў таксама мала, і ўзровень талерантнасці, мне падаецца, ну я не бачыла такога нідзе ў свеце, але я, ну, можа, гэта за свайго боку бачу, насамрэч. Добра, мне будзе да вас по аднаму на завяршэнне наша размовы пытання. Спадарня Александра, вот зараз у апошнія некалькі хвілінаў нашай размовы некалькі разоў і ад вас і ад спадарні Ірыны гучала слова дыскрымінацыя. На жаль, мы такое адчуваем, што гэтыя дыскрымінацыйныя працэсы адносна беларусаў з кожным месяцам ну неяк ўсё шырэйшыя у Еўропе прынамсі. Як это вам бачыцца? Ці сапраўды гэта так? Ці ёсць магчымасць гэтаму супраціўляцца? І як вы думаеце, наколькі ўсё ж таки далёка в гэтых дыскрымінацыйных працэсах пойдзе еўрапейскае грамадства? Я б хацела папрасіць усіх, хто вось працуе, вельмі асцярожна ставіцца да слова дыскрымінацыя. Я яго выкарыстала, але ведаючы дакладна, што вось калі у банках кажа, што мы вам не адкрыем банкаўскі рахунак, таму што ў нас усе беларусі ў чорным спісе, гэта дыскрымінацыя, таму што амбудсмен па справах недыскрымінацыі мне пісьмова гэта пацвердзіў. Кожная краіна уводзіць сваё нейкае заканадаўства, і яна можа, у ёй ёсць нацыянальныя інтарэсы, у нее ёсць пытанне нацыянальнай бяспекі. Ірына вельмі слушна казала, што з 22-го года Беларусь гэта краіна, з якой для еўрапейскага звязу паходзіць небяспека. Лукашенко робіць усё, каб імідж нашай краіны будаваць менавіта такім неадэкватным, небяспечным. У нас там, не ведаю, ёсць ядзерная зброя, у сваёй рыторыцы ён кажа, што там НАТО гэта вораг, што ён рыхтуецца да вайны, і гэта ўсе бачаць. І насамрэч яшчэ вельмі такое важна зразумець, што 20-й год ён для еўрапейцаў ён быў ужо вельмі даўно. Яны ўжо забыліся пра тое, што беларусы калісьці былі коцікамі, што гэта была рэвалюцыя годнасці, што мы змагаліся за еўрапейскія каштоўнасці. І зараз лукашэнкаўская вось гэтая прапаганда, яна перабівае нават не прапаганда, а тыя дзеянні, да, там той же захоп самалётаў, тыя ж вайскоўцы на тэрыторыі Беларусі. Ну, акрамя самого таго, да, што лукашэнкаўскі рэжым з'яўляецца удзельнікам у гэтай вайне. І таму я думаю, што можна зразумець грамадскасць і тыя змену стаўлення грамадства ў гэтых краінах. Я вось размаўляла з літоўцамі, і яны кажуць, што ну вось тыя ж там, не ведаю, літоўцы, якія хадзілі там на дэманстрацыі у падтрымку беларусаў з чырвона-белымі сцягамі, зараз пішуць і пытаюцца: а я тут бачу беларусаў на беларускіх нумарах, а чаму яны яшчэ да нас ездзяць? І насамрэч вось гэта самае, ну, такое балючае, што менавіта не палітыкі падтрымліваюць вось гэтыя дыскрымінацыйныя практыкі, да, забароны ўезду. Яны, канешне, гэта робяць, і гэта такі overcompliance, да, то есть у пакеце санкцый 8 гэтага не было, каб забараніць усім беларусам уязджаць, але гэта было рашэнне Літвы, Латвіі, Эстоніі, Польшы на тое, што да беларусаў ідзе недавер. Гэта быў адказ на грамадскае стаўленне вельмі негатыўнае для беларусаў. І тое, што павінны рабіць беларусы, што павінны рабіць усе арганізацыі, усе дыяспоры, народныя амбасады, гэта па-іншаму паказваць Беларусь. Паказваць станоўчае праз культурную дыпламатыю, праз культурныя імпрэзы, праз, не ведаю, да хоць праз дранікі тыя ж. Рабіць усё, каб змяніць гэтае стаўленне людзей да нас, што мы не пагроза, што пагроза гэта рэжым, але беларусы гэта не пагроза, і мы гатовыя працаваць, мы гатовыя быць добрымі суседзямі і надзейнымі партнёрамі. Вось гэта зараз галоўная задача для дыяспораў — адкрываць па-іншаму Беларусь для еўрапейцаў і мяняць стаўленне.
І адпаведна такое апошняе пытанне у працяг того, что мы пачулі зараз от Александры. Ірына, да вас пытанне: А ці ёсць будучыня у народных амбасадаў, у там народных консульстваў на фоне того, вось что пералічыла Александра, вось гэтага росту таких вось настрояў? І вы сказали на самом пачатку про тое, что не ва ўсіх краінах нават Европы ёсць такія народныя амбасады, народныя консульствы Беларусі. Яны будуць з'яўляцца ці наадварот будуць, умоўно кажучы, зачыняцца, тому что люди будуць разумець, что вот такі вось настрой павялічваецца, такое стаўленне да беларусаў павялічваецца, зрабіць мало что атрымліваецца, а то можа і нічога не атрымліваецца, і таму что тут вось толькі час марнаваць, лоб сабе разбіваць. Вот як вы прагназуеце, что будзе далей? Я да гэтага ставлюся вельмі пазітыўна. Тое, аб чым мы казалі цэлую гадзіну зараз, што калі мы самі сабе не дапаможам, нас ніхто не будзе нашы інтарэсы адстойваць. Народныя амбасады, у чым нашае цуда, гэта я зараз кажу уже другі ці трэці раз, што мы самаінституцыялізуемся, мы самаарганізуемся, намі ніхто не кіруе, і таму мы хочам, каб нас было больш па розных краінах. Таму тыя пытанні, якія, напрыклад, Саша пералічвала, і так к нам прыходзяць людзі працаваць, так прыходзяць да нас і з'яўляюцца новыя народныя амбасады, бо прыходзіць неякі прадстаўнік краіны і кажа: вот я зараз пачаў працаваць, я не ведаю, куды мне што ісці, і мы у нас ужо выбудаваныя працэсы, як гэта рабіць, і мы такім чынам адзін аднаго падтрымліваем. Але ж я таксама звернуся да таго, аб чым мы казалі з вами у чэрвеню ці у траўню. Гэта наша ініцыятыва «Галасы праз межы», гэта наша сусветная эстафета, гэта пра тое, каб дыскрымінацыя было не тое слова, на чым мы хочам канцэнтраваць увагу да беларусаў, але пазітыў і прасоўванне нашай нацыянальнай ідэнтычнасці па ўсім свеце, каб людзі ведалі, што такое Беларусь, дзе яна, чаму гэта так важна для Беларусі быць у Еўропе, чаму пагроза, якая ідзе з расійскай імперыі, гэта пагроза для ўсей Еўропы і для ўсяго свету. І таму гэта ініцыятыва, которую мы робім, гэта аб'ядноўванне ўсіх беларусаў, якія хочуць казаць аб Беларусі, аб той Беларусі, якую яны любяць. І таму мы не прасоўваем негатыўную павестку, мы не шукаем негатыў у сваіх краінах, але мы шукаем новыя спосабы вырашэння сваіх праблемаў. Але калі мы гэтага не зробім, гэтага не зробіць ніхто. Ось, спадарыня Ірына, вы мне паламалі ўвесь мой сцэн-план. Я хацеў зараз сказаць: і пытанне бонусам, у якой стадыі ваш праект сумесны з прадстаўніком дыаспары беларусаў Аўстраліі Артёмам Лядоўскім. А вы тут раз ужо тут как бы... Такое нечаканае пытанне. Дміцер, дзякуй. У суперстане зараз з канферэнцыі мы прывезлі таксама новыя кантакты, новае натхненне. Ужо зараз адчынены, Байсол будзе збіраць грошы под гэтую нашу ініцыятыву, адчынены збор, грошы уже пашлі, і зараз у верасню пачнуцца імпрэзы, пачнуцца онлайн, офлайн прэзентацыі. Таму зараз мы працуем і з медыа беларускімі, таму калі нехта глядзіць з беларускіх медыяў, таксама з пытаннямі звяртайцеся к нам, бо мы тут, каб застацца. Мы будзем гэта рабіць не год і не два, і калі вернемся ў Беларусь, мы таксама будзем рабіць, таму што гэта пра, як мы ўжо казалі, пра перабудаванне брэнду. Беларусь не раўно Лукашенко. Беларусь — гэта еўрапейская краіна, гэта цікавая краіна, каб у нас стаяла чарга турыстаў, якія, калі мы вернемся домой, будзе хацець і біцца за тое, каб прыехаць у Беларусь. Таму гэта тое, што мы зараз робім. І, канешне, мы збіраем грошы на рэпрэсаваных людзей, якія былі на палітвязняў, і не толькі палітвязняў, на ўсіх людзей, якія рэпрэсаваны рэжымам. І мы працуем з кааліцыяй хуткай дапамогі
рэалізаванню гэтага праекта, але праект будзе працягвацца не год і не два. І таму мы хочам, каб в наступным годзе у нас стаяла чарга зацікаўленых арганізацый, якая хоча да нас далучацца, але таксама мы усіх призываем далучацца да нас і сёння арганізацыі беларусаў, медыа, таму што гэта тое, што ніхто яшчэ ніколі не рабіў. І калі мне пытаюць кожны раз ніякія прадстаўнікі медыа пытаюць: ну а ці у вас атрымаецца ці не? І я кажу: не ведаю, бо ніхто гэтага ў свеце не рабіў. Ні адна дыяспара света не аб'ядноўвалася ў такім памеры і ў такім сэнсе, каб распавесці пра сваю краіну. І гэта наш такі першая амбіцыя распавесці пра Беларусь, пра тую, якую мы любім, а не тую павестку, якую прасоўвае Лукашенко, і не той бренд, які будуе вон. Дзякуй вялікі. Ну што ж, на жаль, трэба развітвацца з нашымі амбасадаркамі, як бы гэта слова не гучала, але тым не менш вось супраць гэтага гаспадарня Александра, але мне яно падабаецца. Такім чынам, дзякуй вялікі прадстаўніца народнай амбасады Беларусі ў Славенії Александра Мамаева і кіраўніца народнага консульства Беларусі ў Шатландыі Ірына Маклейн. Дзякуй вялікі за размову, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.